У невялікім французскім мястэчку падчас крымяшу мясцовым жыхарам паказалі фільм пра амерыканскіх паштальёнаў. Амерыканскія паштальёны скакалі з парашутам, ганялі на матацыклах і нават лазілі спаборніцтва па бодзібілдынгу, а ўсё дзеля таго, каб своечасна была дастаўлена пошта. Мясцовы паштальён Франсуа Боудзіла і недарэка, наглядзеўшыся на гэтыя кадры, вырашае з гэтага часу працаваць выключна па-амерыканску. Ён перажыве дзень поўны ўзлётаў і упадзенняў, захапленняў і сцекаў сваіх землякоў, а таксама ўцёкі свайго самага лепшага сябра Ровара. Фільм у 47 годзе зняў Жак Таці. Ён сам пісаў сцэнар, сам граў і сам здымаў. Пасля выхада фільма да яго прыліп тытул Чапліна другой паловы 20-го стагоддзя. Прадзюсары дзівіліся, чаму людзі валяць на яго фільмы натоўпамі, бо па іх разуменні ні ў святочным дні, ні ў астатніх амаль нічога няма. Ну, мабыць, нешта было ў гэтым цыбаты месье, чьи бацькі былі выхадцамі з Адэсы, а чье сапраўднае імя была Татішаў. Фільм быў зняты адразу на дзве камеры, дакладней дзве плёнкі, чорна-белую і каляровую. Вось чорна-белая была якраз рэзервнай копіяй. Здымачная група асцерагалася, што яны проста не змогуць праявіць каляровыя негатывы. Так і атрымалася. Пасляваенныя тэхналогіі проста не паспявалі за амбіцыямі аўтараў, і аніводная студыя Францыі на той момант не змагла працаваць каляровыя негатывы. У 49 годзе фільм выйшаў у чорна-белым варыянце, і толькі ў 94-м дачка Жака Таці адшукала ў архіве гэтыя негатывы, праявіла і зноўку зманціравала фільм такім, якім жадаў бы бачыць яго яе бацька. Скорость, скорость! Я хотел все сделать быстро, по-американски. О, американцы, дружок. Американцы пусть делают, что хотят. Они все равно не смогут заставить все это расти быстрее. А что касается хороших новостей, всегда можно успеть их получить. Нічога больш добрага, светлага і па-добраму наіўнага я ў сваім жыцці не бачыў. Прыемнага прагляду.